Вітаю ўсіх, гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы размаўляем пра спадчыну з людзьмі, якія так ці інакш звязаныя з гэтай справай. Сённяшні выпуск ён будзе такі больш нетыповы, бо гасцей не будзе і не будзе некай такой дакладна вызначанай прапрацаванай тэмы, бо гэта такое больш падзяліцца ўражаннямі і сваім досведам. Справа такая, што на мінулым тыдні я прымаў удзел у кангрэсе даследчыкаў Беларусі. Ён праходзіў у Берліне і ён цягнуўся 3 дні. Мяне тут запрасілі, дакладней ніяк не запрасілі, а прапанавалі, што вось ёсць такая магчымасць, можна прыняць удзел і было б цікава паслухаць пра Чучавіцкі край. Канешне, я гэтай магчымасцю скарыстаўся, хаця не ўсё было так гладка, як хацелось бы, бо у меня у планах не было, каб займацца адпаведна тэмай лесу, бо гэта ўсё тое, што адкладалася на пазней, калі будзе больш часу, больш магчымасцей, але вось абставіны так склаліся, што крыху прыйшлося паднапружыцца, знайсці час, і вось там за той кароткі тэрмін, які быў вызначаны, напісаліся і тэзісы, а пасля ўжо яшчэ больш кароткі тэрмін была падрыхтоўка менавіта да самога кангрэса. Вось, сённяшні эпізод я падзяліў на 2 часткі. Гэта першая частка, гэта менавіта пра сам кангрэс, пра мае ўражанні, тое, што я пабачыў, і падзялюся ўвогуле нейкімі думкамі, што ўвогуле для мяне ёсць кангрэс, то бок высновы. А другая частка гэта пра Чучавіцкі лес, менавіта пра тую тэму, якую я распавядаў. Падзялюся тым, як я рыхтаваўся, што ў мяне ўвогуле атрымалася і як праходзіў сам выступ. І што далей ўвогуле з гэтай тэмай рабіць. Перад тым, як пачынаць размову, нагадаю, што падтрымаць праект Вандра можна некалькімі спосабамі. У першую чаргу гэта, канешне, падзяліцца з сябрамі, знаёмымі, напісаць каментары, паставіць лайкі. Гэта таксама прасоўвае контент і набліжае да таго, каб з'явілася большая верагоднасць, што людзі падтрымаюць і іншымі спосабамі. А іншыя спосабы гэта падтрымаць на розную кшталту пляцовак, там Buy Me Coffee, Patreon, Boosty, Ko-Fi, альбо набыць складанку «Дзень жыцця спадчыны». Усе спасылкі будуць у апісанні. Дзякуй тым, хто ўжо падтрымлівае праект, менавіта праз вашу падтрымку. Яшчэ застаюцца тыя сілы, матывацыі, надзея на дзейнасць праекта. І будзем пачынаць, таму сядайце больш зручна і вандруем. І пачнем увогуле з першай гэтай часткі, гэта пра кангрэс. Як я ўжо казаў, ён праходзіў у 3 дні, і калі ўжо ён скончыўся і я там размаўляю з роднымі, знаёмымі, мяне запытваюцца, што як табе кангрэс падабаўся, то у мяне, шчыра кажучы, няма некага пэўнага адказу, бо далей будзе прыблізна 30 хвілін распаведа пра кангрэс. Але гэтая першая частка эпізода, яна дасяжна толькі для падпісчыкаў Patreon, Buy Me Coffee і YouTube. Адпаведна, дзе падтрымалі праект Вандра, там можна будзе і паслухаць. Таму заходзьце на любую з гэтых пляцовак і слухайце эпізод цалкам. А наперадзе вас чакае другая частка эпізода пра Чучавіцкі лес, пра тую падрыхтоўку, якая вялася да гэтага. І, канешне, распавяду, якую ж ролю Чучавіцкі лес грае ў жыцці жыхароў края. А зараз працягнецца эпізод другой часткай пра тое, што ўвогуле я рабіў, я выступаў. Па-першае, падрыхтоўка. Падрыхтоўка была, як я ўжо казаў, яна скончылася за 5 хвілін да пачатку майго выступу, фактычна да пачатку ўвогуле працы ў аўдыторыі, калі я сядзеў на калідоры і дарабляў сайт, я якраз яшчэ абнаўляў. Сайт, а не прэзентацыя. Эта думка ўвогуле мне прыйшла некалькі за дзень, ці за 2 да ад'езду да Берліна, і гэта мяне крыху давіла псіхалагічна, бо хацелася рэалізаваць усе свае задумкі, але ж не было ўжо часу. І вось, каб гэта ўсё рэалізаваць, я у дзень перад выступам, за дзень да выступа я сядзеў да ночы, да палавіны 4, прачнуўся, паехаў у кавярню, далей працаваць да самога кангрэсу. І вось скончыў за 5 хвілін. Чаму ўвогуле сайт, а не прэзентацыя? Тут ідэя была такая, што, па-першае, так ці інакш, я планаваў тэму Чучавіцкага лесу стварыць на сайце неяк такім асобнай старонкаю, узбагачанай розных кшталт інфармацыі, разумеючы, што інфармацыі існуе ўвогуле шмат, і трэба неяк структурызаваць. І вось падумалася, што чаму б гэта не пачаць якраз ад зараз? Гэта першы момант.
Другі момант гэта тое, што падумалася, зраблю я прэзентацыю. Буду окей, вылучуся я сярод усіх тым, што зраблю нейкую стылёвую прэзентацыю. Окей. А толку ад гэтай прэзентацыі? Распавяду я там колькім гэтым людзям, нават я думаў, што будзе чалавек 20. Распавяду я ім пра Чучавіцкі край. Пакажу вось класічную прэзентацыю, якая будзе выглядаць стылёва, але там не менш, гэта прэзентацыя. І што далей? Я ж наўрад ці я буду там выкладаць PDF-прэзентацыі на Facebook і казаць, глядзіце, вось я выступаў у Чучавіцкі край, можаце пагартаць гэтую PDF-ку. Гэта не будзе мець некага сэнсу, бо гэта крыху ускладняе механіку ўзаемадзеяння з кантэнтам. Наўрад ці хтосьці будзе ўвогуле адкрываць, там нешта глядзець, а другое, што ўсё адно гэта не будзе ніяк знаходзіцца ў сеціве. Гэта не будзе парсіцца нідзе. Тое, што гэта напісана на Фейсбуку, яно застанецца на Фейсбуку. І карацей падумалася, што так якраз добрая тады нагода зрабіць гэта старонку. Абстрактна, калі разважаць, гэта нейкі такі лендынгавая старонка, але фактычна гэта старонка на сайце Чучавіцкі край. То бок гэта частка ўвогуле праекта. І вось я задумаў гэта, я пачаў рабіць, і вось апошнія 2-3 дні я весь быў пагружаны ў гэтую тэму. Спачатку трэба было накідаць у галаве, як гэта ўсё выглядае, пасля ўжо накідваць на самім серверы у сябе на камп'ютары, а пасля гэта вось ужо напаўняць кантэнтам. І зразумела, я не ўсё зрабіў. Часткова я нават не зрабіў некаторыя элементы, якія паказваў ужо аўдыторыі. Напрыклад, там ёсць быццам бы адсылкі к гуказапісам, але яно проста не нарэзаў гэты гук, таму яго не дагрузіў, але ёсць плеер сам, і атрымоўваецца, ён не працуе. Там яшчэ 2-3 блокі я схаваў увогуле, я зараз іх ужо вось дапрацоўваў нават сёння. Таму атрымалася, што апошнія 10 гадзіну я проста рабіў так, каб не бачна было таго, што не зроблена, дзесьці дапісаць яно ўсё ў працэсе, і каб зрабіць гэта прымальным некім такім прымальнай некай старонкай па кантэнце. Такая была падрыхтоўка. Дык што ж там увогуле распавядалася і якую ролю лес адыгрывае ў жыхароў краю? Як я ўжо казаў, я вызначыў некалькі катэгорый і, па сутнасці, я пра іх крыху распавяду зараз. Першая катэгорыя – гэта такая культурная, бо забалочаныя лясы і балаты, яны запавольвалі развіццё дарожнай інфраструктуры і ад гэтага сфарміравалі такую ізаляванасць края ад бліжэйшых вёсак. І гэтая ізаляванасць, яна стала асновою для аднароднага такого культурнага развіцця і шчыльных генеалагічных сувязяў. І культурная разнастайнасць пачала з'яўляцца толькі ў 20 стагоддзі з пабудоваю вузкакалейкі і прамысловым развіццём. Тады з'явіўся леспрамгас, з'явіліся калгасы, пачалі будавацца школы, адпаведна прыехалі настаўнікі і гэтак далей. Але пры гэтым усім прыезжыя жыхары, яны альбо асіміляваліся і сталі часткаю Чучавіцкага края. Напрыклад, пабраліся шлюбам тут у Чучавіцкім краі і засталіся жыць, і ўжо іх дзеці фактычна былі жыхарамі гэтага края, бо адзін з бацькоў быў мясцовым жыхаром, альбо наўпрост з'язджалі. Таму гэтыя міграцыйныя працэсы, яны не надта паўплывалі на разнастайнасць, але ж, канешне, паўплывалі. Глобалізацыя ідзе, з гэтым нічога не зробіш. Наступная такая катэгорыя – гэта абарончая. У абарончай катэгорыі тут можна вылучыць ваенны фактар эканамічны. Эканамічны – гэта тое, што жыхары краю, яны ў лесе хаваліся, дакладней не яны хаваліся, а хавалі яны свае гаспадарчыя надзелы, каб бы не плаціць рознага кшталту падаткі. То бок, праз тое, што яны ведаюць мясцовасць, ведаюць, дзе заныкацца, то так яны выкарыстоўвалі кавалкі зямлі. А другой фактар – гэта ваенны. Тут все зразумела, лясы яны, магчыма, уратавалі ў Першую сусветную вайну, бо вайна так і не дайшла, хаця ўжо рыхтавалася эвакуацыя. І званы, напрыклад, з царквы яны былі эвакуяваны. А ў Другую сусветную вайну мясцовыя жыхары абараняліся, хаваючыся ў лесе. І там яны стваралі сабе баракі. І таксама у часы Другой сусветнай вайны праз кароткую дарогу паміж малымі Чучавічамі і лугамі можна было камунікаваць, і адпаведна звесткі пра тое, што ўжо нямецкія войскі на падыходзе, яны перадаліся ад вёскі да вёску вось менавіта праз Чучавіцкі лес. Трэцяя катэгорыя – гэта рэсурсная.
У рэсурснай катэгорыі ўсё досыць зразумела, бо чучуйскі лес ён стаў асноваю для ўсяго фактычна. Гэта і шэрагавая забудова, бо не было ніводнага будынка з каменняў. Гэта былі заўсёды драўляныя будынкі. Чучавіцкая Пакроўская царква пабудавана таксама з чучавіцкага лесу. Гэты артыкул вы можаце пачытаць на сайце Чучавіцкага края. І калі царква таксама рамантавалася ў 1906-1908 годзе, таксама выкарыстоўваўся лес з чучавіцкага лесу, ёсць такая тавталогія. І рэсурсны фактар, ён праяўляецца таксама на могільцах Чучавіцкага края. Калі паглядзець фотаздымкі Александра Серж-Путоўскага альбо Юзефа Абрэмскага, першы здымаў вялікія чучавічыя могільцы, другі могільцы ў Госку, то можна пабачыць спрэс адны драўляныя крыжы. На сённяшні дзень, на жаль, гэтых крыжоў амаль не засталося. Каля дзясятак іх ёсць на могільцах у вялікіх чучуючах, там некалькі крыжоў ёсць яшчэ на малых чучуючах, на могільцах вёскі Баравікі некалькі вялікіх крыжоў засталося, гэта таксама клёва. Вось пра Госк, па шчырасці, я не ведаю. Ну і Чучавіцкі лес быў рэсурсам таксама для драўляных вырабаў. Пра гэта я пазней скажу. У Чучавіцкім краі вылучаліся дынастыі столяраў і, канешне, столяры яны выкарыстоўвалі чучавіцкі лес. Чаго было весці якісь іншы і адкуль увогуле весці і навошта гэтыя выдаткі. Так, выкарыстоўваўся выключна чучавіцкі лес. І з яго рабіліся ўсе вырабы. Чацвёрты момант – гэта праца. Гэта стражнікі, столяры, у першую чаргу, бо гэта тыя пазіцыі, так мовіць, працоўныя, якія яшчэ былі ад 17 стагоддзя. Спачатку былі вядомы, як мінімум вядомы стражнікі, пасля 18 годзе сталі вядомы столяры, і чучавіцкія столяры сумесна з лахвінскімі столярамі рабілі таксама аздабленне інтэр'ераў, пакояў у радзівілаўскіх палацах. Ёсць, напрыклад, інфармацыя задакументаваная, што, напрыклад, Цімох Ліхтар сумесна яшчэ з 3 лахвінскімі столярамі рабілі там крэслы для слуцкага палаца, таксама для лахвінскай сядзібы, фактычна яна называлася палацам, і яшчэ для некалькіх месцаў. Гэты дакумент таксама будзе даданы пасля на старонку Чучавіцкага леса, але я думаю, што спачатку ён будзе даданы як асобны артыкул пра столяраў і дынастыі столяраў. Ну і стражнікі і столяры яны ўтваралі дынастыі. І дынастыя столяраў, напрыклад, яна скончылася ў 2010 годзе. Это дынастыя Макаедаў. Першы вядомы Макаед Якім Макаравіч, ён нарадзіўся ў 1697 годзе. А апошні з дынастыі памёр у 2010 годзе. То бок фактычна мы можам лічыць, што амаль 300 год існавалі столяры Макаеды. Працу давала таксама і вузкакалейка, якая была пабудавана ў 1905 годзе. Дакладней, яна пачалася будавацца ў 1905 годзе, праз 3 гады яе скончылі. І справа ўся ў тым, што землі чучавіцкія, адпаведна, чучавіцкі лес, гэта была фактычна прычына набыцця маёнтка. Ён быў набыты памешчыкам Агарковым, і менавіта з прамысловых патрэбаў была пабудавана вузкакалейка, каб вазіць лес з чучавіцкага лесу на Люшу, пасля на Луннец, далей на Мікашэвічы і так далей. У Мікашэвічах на фабрыку Агахель. Ну і, адпаведна, вузкакалейка яна дала працу чучаўлікам дала. Таму такім чынам вось Чучавіцкі лес паспрыяў таму, што з'явіліся яшчэ працоўныя месцы. Ну а пасля ў 20 стагоддзі з'явіўся Чучавіцкі леспрамгас, і ён забяспечыў вялізную колькасць працоўных месцаў. І таксама на Чучавіцкім леспрамгасе працаваў і мой прадзед, і дзед, і баба. Наступны чыннік – гэта прырода і месца жыхарства, бо Чучавіцкі лес ён быў месцам жыхарства для рознага кшталту жывёлаў. Чаму я кажу, што быў? Бо, напрыклад, мядзведзяў больш няма. Апошняга мядзведзя забілі ў 1935 годзе, забіў яго эканом Гражэвіч, а да гэтага на мядзведзя палівалі радзівілы. У 1886 годзе прыязджаў Мацей Радзівіл з кронпрынцам Вільгельмам. Яны таксама з сабой прывозілі мастака Юліяна Фалата, і ён замалёваў ўсё тое, што адбывалася на паляванні. Тады, 16 лютага, напрыклад, кронпрынц Вільгельм забіў мядзведзя, а іх паляванне ўвогуле там доўжылася каля тыдня. Цікава, ці захаваліся ўвогуле, і ці былі ўвогуле тыя спісы, пра якія я казаў у першай частцы, пра удзел мясцовых жыхароў у пошуках мядзведзя для радзівілаў. Таксама былі зубры.
Але выпадкова у 85 годзе зубр з Ганцевскага раёна дайшоў да Вялікіх Чучевічаў, і, як казаў ляснічы дзяніцкага лясніцтва Васіль Лісейчыкаў, што яго леснікі казалі, што зубр пайшоў на Чучевічы вялікія, а там ён і знік. І гэта вядома, бо ў Вялікіх Чучевічах былі жорсткія браканьеры. Шчыра кажучы, не ведаю, наколькі яны былі жорсткія, і не ведаю лёс гэтага зубра, але ж далей яго ніхто не бачыў. Як і не бачыў нейкіх трафеяў у хаце. У усялякім выпадку я гэтага не бачу, але тэма цікавая, я думаю, што яшчэ кагосьці распытаю. Пра баброў таксама варта адзначыць, бо бабры заўсёды былі на падліку ў радзівілаў. У 1791 годзе нават існавала асобная інструкцыя і асобная пасада. Пасада звалася баброўнік, і, адпаведна, была інструкцыя менавіта для баброўнікаў. Напрыклад, кожны тыдзень ён мусіў справаздачыцца па стане бабровых хат. Колькі іх, у якім яны стане, ці ўсё з імі добра і гэтак далей. І 2 бабровыя хаты ў маёнтку лахвінскім і чучевіцкім маёнтках, 2 бабровыя хаты, яны знаходзіліся каля вёскі Гоцк на рацэ Лань. І бабры там жылі яны да 1928 года, то бок фактычна, як мінімум там 130 год яны на гэтай тэрыторыі жылі. А калі ў 28 годзе апошняга бабра не забіў гаўрыльчыцкі селянін Лятчэня. Пра гэта таксама ёсць артыкул, можаце яго пачытаць, як забілі апошняга бабра пры Польшчы. І карацей, гэта быў апошні бабёр, а пасля яны зноў-такі вярнуліся, і дагэтуль бабры ёсць на тэрыторыі Чучевіцкага края. І 4-я жывёліна – гэта птушка, вялікі арлец. Вялікі арлец велута, як мінімум адзіны зафіксаваны вялікі арлец. Магчыма, іх больш, але проста няма гэтай інфармацыі. У усялякім выпадку ў мяне, мабыць, у лясніцтве ёсць, не ведаю, не запытаўся. Дык вось, ён жыве на поўначы Чучевіцкага края. То бок на самым поўначы Чучевіцкага леса. Ён прылетае туды, а адсачыць гэта ўсё можна па датчыку, які транслюецца на сайце таварыства «Дзікая прырода побач». Спасылкі ёсць на сайце Чучевіцкага края, на старонцы Чучевіцкі лес. Там ёсць старонка на праект «Вялікі шлях вялікага арляца». Дарэчы, на складанцы таксама ёсць Чучевіцкі лес з вялікім арляцом. І апошні такі момант – гэта ахвяры, то бок лес Чучевіцкі, ён быў месцам злачынстваў і таксама быў нагодай для злачынстваў. Месцам злачынстваў быў ад таго, што у 18 годзе быў забіты польскі палкоўнік Баляслаў Масціцкі, і гэта таксама можна пачытаць на сайце Чучевіцкага края, бо быў ужо артыкул «Забойства Баляслава Масціцкага ля ўрочышча Дуб». І пра гэта таксама ёсць частка эпізода вандра-падкаста, здаецца, гэта 7-й эпізод. Там Грацкевіч Марыя Сцепановна распавядае гэтую гісторыю. Яна 27-го года, забілі Баляслава ў 18 годзе, то бок фактычна гэтая гісторыя ёй распавядалася, мяркую, бацькам, ліхтаром Сцепанам Данілавічам. А нагоды для злачынства – гэта гісторыя пра рэпрэсіі, бо 10 лютага 1940 года былі рэпрэсаваны 27 леснікоў і іх сем'і. Усе яны былі высланы ў Валагодскую вобласць, а пасля у 41-м годзе, як былі рэабілітаваны, то частка вярнулася ў Чучевіцкі край, але большасць, канешне, не. І выехала яна за мяжы Савецкага Саюза. І так, напрыклад, сям'я Курака Рамана, яна з урочышча Перадзел праз Валагодскую вобласць увогуле апынулася ў ЗША. А сям'я Грыня Васіля, напрыклад, апынулася ў Польшчы. І апроч высылкі ў Валагодскую вобласць, у леснікоў з іх сем'ямі была таксама канфіскавана маёмасць хаджайства. І вось, напрыклад, у Ярмаковіча Семёна Тимофеевича, які жыў на хутары пад Гоцкам, былі канфіскаваны 10 дзесяцін зямлі, 15 кароў, 5 галоў маладняка, 3 працоўныя кані і 1 непрацоўны, 2 свіні, 10 авец, 3 хаты і іншых гаспадарчых пабудовы. А Семён Тимофеевич дагэтуль адпрацаваў лесніком 30 год. Вось такі атрымаўся лёс. Яшчэ вызначаўся адна такая катэгорыя – гэта харчаванне, што лес Чучевіцкі, ён з'яўляецца крыніцаю харчавання. Гэта гісторыя пра арэхі, грыбы, ягады і мёд, то бок пра бортніцтва. Але ж гэтага на сайце пакуль яшчэ няма. Функцыю такую, канешне, лес выконвае.
Расповеды пра аборцніцтва ёсць у адным з эпізодаў падкаста, там, дзе палескія гісторыі, Анатоль Панько распавядае пра свой промысел, які яму яшчэ перадаўся ад дзеда. І бортныя калоды стаяць дагэтуль у ччывіцкім лесе. А, напрыклад, ты ж ягады, то гэта і харчаванне, і месца працы. Бо па сённяшні дзень людзі з ччывіцкага края, у прыватнасці з вялікіх малых Чучевіч, яны ідуць у ягады. У ягады ў бор ідуць, то бок гэта на поўнач ччывіцкага леса, збіраюць і здаюць закупшчыкам. То бок прадпрымальнікі прыязджаюць, закупаюць ягады і пасля вязуць на камроку. Вось такія функцыі выконвае ччывіцкі лес для жыхароў края, і гэта фактычна гісторыя пра то, як лес цалкам паўплываў на ўсё жыццё жыхароў края. То бок фактычна лес гэта жыццё краю. На ім усё трымаецца. Ну і як я ўжо скончыў усё рабіць, заставалася 5 хвілін, і тут да мяне дайшло, што окей, а што ж тады казаць? Пачаў я крыху так у галаве пракручваць, што я буду распавядаць, вось з гэтага пачну. І я сяджу і гляджу ў камп'ютар, гляджу на гэты сайт і спрабую чытаць тэксты, якія я напісаў. І я разумею, што не, ўсё нешта ідзе не так. Не было ў той момант упэўненасці, што я вось буду распавядаць. І ўжо час мінуў, ужо пачынаецца, трэба ісці ў аўдыторыю, пачынаецца ўвогуле самі выступы. Ну і думаю, карацей, як пойдзе. Вось, ну і як я ўжо выйшаў, як я ўжо ўсё запусціў, упэўненасць далося, бо неяк яно само на падкорцы так асэнсавалася, што ты валодаеш цалкам тэмай. То бок ты можаш блытаць там гады, напрыклад, там 34-35 год, не памятаеш менавіта вось дакладны год, але ж агулам ты тэмай валодаеш, выдатна. Таму, прост яно пачалося спачатку прамаўляць пра тое, што чаму ўвогуле я тут выступаю, што ўвогуле такое ччывіцкі край, каб увогуле людзі разумелі, пра што я буду казаць, кажучы пра лес. Ось. Ну, а далей я ўжо перайшоў к самым такім асноўным тэзісам. Гэта пра функцыі, якія выконваў ччывіцкі лес для жыхароў края. Я іх там падрабіў на 6 функцый, і я пачаў ўжо паступова быццам бы даказваць людзям, чаму гэтая функцыя мусіць тут быць. Што гэтая функцыя для жыхароў края была, чым яна была. То бок і на каждую функцыю там 3-4 аргументы у выглядзе нейкіх гістарычных фактаў, падзеяў, нейкіх асаблівасцей жыцця жыхароў края. І ты кожны раз прыводзіш людзей да таго, што вось лес, ён неадменная частка жыцця жыхароў края, што лес зрабіў жыхароў ччывіцкага края менавіта такімі, якія яны ёсць. І ў нейкі момант, дзесьці там на палове, быццам бы, мне паказваюць, што ўжо застаецца 5 хвілін. І я думаю, прикольна, ось тут і всплылі рэгламенты. Ну і тут я ўжо караценька далей пабег уже ў канец, хаця там якраз і былі такія найбольш буйныя часткі пра тое, што гэта праца для жыхароў краю, то бок там жыхары края фактычна атрымалі амаль усю працу апроч калгаса праз лес. Як ужо ўсё скончыў, канешне, там не 5 хвілін было, крыху больш, я зацягнуў яшчэ напрыканцы. Але ж скончыў ўсё добра, з рэзюмэ вось менавіта чаму я гэтым усім займаюся і на што я спадзяюся, на што гэта праца будзе паўплываць у будучыні. Ну а далей была частка з пытаннямі. Частка з пытаннямі, яна была супер разнастайная, бо пачыналася ўсё пра лес, а пасля ўвогуле скацілася да этнаграфіі. Скацілася, я маю на ўвазе, прост перайшло, то бок не ў негатыўным сэнсе. Якія былі пытанні? Было пытанне пра ўзгадкі палявання ў фальклоры. Я яго не сустракаў, каб у ччывіцкім фальклоры было некае такое паляванне, яно ўзгадвалася. Магчыма, яно дзесьці ёсць, але не сустракаў. Пра в'юноў, наколькі яны ўвогуле яшчэ ў звароце, так мовіць, гастранамічным у ччывіцкім краі. Ёсць не так шмат, але ёсць, бо яшчэ там у 22-м годзе мне казалі, што вось на стале стаяць в'юны. Але гэта больш як нейкія такія прысмакі, чым некая такая ежа штотыднёвая.
Пра музейчыкі казалі, запытваліся, наколькі яны ўвогуле частка захоўвання культуры Чучавіцкага края. Гэта там справа пра школьныя музеі. Ці існуюць людзі, якія былі б сувяззю паміж мясцовымі носьбітамі культуры, традыцыі і даследчыкамі. Гэта ўсё гаворка пра тое, што жыхары Чучавіцкага края яны адметны нейкай такой сваёй замкненасцю, бо развівалася як замкнутая супольнасць. І гэта вось гаворка была пра гэта. І я зараз раскажу ўжо там, дакажу пра пытанні і распавяду пра такую супер-супер цікавостку, якая адбылася, нечаканасць. Далей пыталіся пра Гоцк як сталіцу морквы. Такога не. Такой гаворкі няма, але тое, што морква на балоце Грычын, на былым балоце Грычын, морква гэта топ, нумар 1, то гэта факт. Заўсёды людзі ездзяць працаваць на моркву. Наўпрост, слова на моркву. Не так важна, якая там гародніна будзе, людзі едуць на моркву. Гэта ўсё справа фермерскага хаджайства Навіцкіх, буйнейшае прадпрыемства ў Лунецкім раёне. Далей было пытанне пра Баляслава Масціцкага, як ён увогуле апынуўся ў Чучавіцкім лесе. Ён вяртаўся з бабруйскага гарнізона, быццам бы вяртаўся, так, у адваротным шляху. І яго вось забілі. І яшчэ казалі, што было б цікава паглядзець змены па складзе леса. Склад там хваёвыя ці змешаныя лесы, напрыклад, з 1878 года. Гэта той інвентар, які захаваўся па лясной гаспадарцы, ідзе распісаная, якая плошча якіх тыпаў лесу расце ў кожным урочышчы. Ну і параўнаць вось той год з сучаснасцю. І ці можна гэта зрабіць зараз? Як я ўжо казаў там на выступе, што зараз падзелы не па ўрочышчах дакладна, яны па дзялянках. Таму тэарэтычна можна, калі ўзяць і раздрабіць тыя урочышчы, якія запісаны ў інвентары 78 года, іх раздрабіць на дзялянкі, то можна фактычна гэта зрабіць. Але гэта супер цяжка і наўрад ці хтосьці гэта адолее зрабіць. Ну і тая цікавосць, якая адбылася, гэта тое, што выявілася, што адзін з тых, хто прысутнічаў як госць, гэта унук жыхаркі Гоцка. Але ж не тутэйшай жыхаркі Гоцка, а жанчына, якая прыехала працаваць у школу гоцкую ўжо пасляваенны час. Багуцкая Марыя Кірылаўна. І у чым цікавостка такая неспадзянка была, гэта тое, што ён ніколі не чуў, каб бабуля пела. І у мяне на сайце, на старонцы спевы, ёсць запісы там, дзе Марыя Кірылаўна спявае песні. У 84 годзе была этнаграфічная экспедыцыя Владзіміра Васілевіча ў вёску Гоцк, і там было запісана там, шэраг песен. Шмат песен яны запісаныя ад рукі ў нататніку, і не ўсе ёсць у гуказапісе. Не ведаю, мабыць, яны ёсць, але не выкладзены, я іх яшчэ не знайшоў. І сярод іх там, не адна песня, якая была выканана менавіта Багуцкай Марыі Кірылаўны. І вось такім чынам унук даведаўся, што бабуля пела, і, мабыць, гэта для мяне такое вау, клёва, што можна было гэта пачуць, даведацца ў Берліне. І я шчыра рады, бо праз гэта я дамогся вось нейкай сваёй мэты. Бо мэта выступа, адна з мэт была гэта тое, каб людзі з аўдыторыі выйшлі і падзяліліся тым, што яны дазналіся. Падзяліліся пра тое, што існуе праект Чучавіцкі край, пра тое, што існуе Клеўжыц-Раман, які працуе над гэтым праектам, каб людзі даведаліся ўвогуле, што існуюць такія вёскі, як мінімум вялікія малыя Чучавічы. І каб падзяліліся з іншымі. Вось гэты галоўны момант. Бо аўдыторыя, як я думаў, там, напрыклад, 20 чалавек будзе, і яно ўсё застанецца ў межах гэтай аўдыторыі, то быццам бы эфектыўнасць малая. Яно ўсё спрацавала выключна на 20 чалавек. Калі ж людзі пойдуць і падзеляцца гэтым, то такім чынам некае запрацуе сарафаннае радыё. І вось ад таго, што унук даведаўся, што яго бабуля спявае, я шчыра веру, што, канешне, ён пойдзе камусьці гэта распавядзе. Не ведаю, сябрам, родным, дзесьці там на працы, дзесьці там нейкім аднадумцам. Карацей, сарафаннае радыё нейкае будзе. Вось, таму часткова гэта мэта была дасягнута. А ўжо пасля была дасягнута праз знаёмствы ўжо пасля працы другога дня, калі я падзяліўся вандра-падкастам, таму вось хтосьці паслухае падкасты. Не ведаю, спадабаецца, не спадабаецца, але тым не менш ёсць надзея на тое, што вось будзе гэтае радыё працаваць. Такая вось гаворка. Тое, што пра Чучавіцкі лес было створана,
Гэта ўсё будзе у апісанні падкаста. І таксама можна наўпрост зайсці на сайт праекту «Чувевіцкі край» і знайсці старонку «Лес». І там паглядзець усё тое, што зараз створана. І, канешне, яно ўсё будзе развівацца далей. Як я ўжо казаў, часткова некаторыя блокі былі схованы. Ужо некаторыя блокі з іх напоўненыя і апублікаваныя. Але тым не менш, ёсць та інфармацыя, якая яшчэ не апублікавана. Таму яно ўсё будзе з'яўляцца. Паступова сайт будзе дапаўняцца, і інфармацыя пра Чувевіцкі лес будзе ўсё болей і болей. Лес – гэта важная частка жыхароў края. Калі глядзець на мапу, то амаль там 80% краю пакрыта лесам. А калі глядзець на жыццё жыхароў края, то тыя ж 80% жыцця яны былі сфарміраваны Чувевіцкім лесам. Таму гэта важная тэма для края, і я рады, што праз удзел у кангрэсе атрымалася зрабіць нейкі такі вось пачатак той задумы, якая была раней. Вось такі быў кангрэс, вось такая была тэма. Я быў задаволены тым, што я паўдзельнічаў. Фактычна быў задаволены тым, як я ўсё распавядаў і на пытанні, якія я адказваў. Таму можна станоўча ацэньваць свой удзел у кангрэсе. Ну, канешне, мяне яшчэ больш пацешыла, што пра Чувевіцкі край даведаліся сцены універсітэта ў Берліне. Калі б я падзялюся гэтым фактам бы з бабулямі, дзедулямі, прабабуляй, то, мне здаецца, яны былі бы шчыра ўражаны і здзіўлены. То бок, это нешта на ўзроўні таго, што вось я на тэлебачанні, і па вёсцы ходзіць гаворка некая такая, што вось там унук Рамановича вось там у тэлевізары, то гэта вось нешта на гэтым жа ўзроўні. Для вёскі, я думаю, што гэта падзея пра тое, што пра Чучевіча дазналіся ў Берліне. І я шчыра рады, што мне атрымалася давесці гэтую справу да канца, што атрымалася даехаць туды, выступіць. І тут, канешне, падзяка Владзіміру, які мяне напісаў і падзялюся той інфармацыяй, што існуе гэты кангрэс і што можна паўдзельнічаць. Ось. Ну, а далей ўжо все падзякі мусяць быць мне пра тое, што я знайшоў час і сілы, каб напісаць тыя тэзісы, каб падрыхтавацца, каб выступіць і гэтак далей. Ну і дзякуй тым, хто падтрымліваў мяне на працягу ўсяго гэтага працэсу. Людзей было не шмат, тых, хто падтрымліваў, было не шмат і ведала пра тое, што я еду туды, але тым не менш, яны былі, і ім дзякуй. А вам дзякуй за тое, што вы падтрымліваеце праект Вандра. Гэта насамрэч адна з тых матывацый, праз якую праект яшчэ існуе, нешта яшчэ робіцца, і знаходзіцца вось час і сілы запісваць, напрыклад, і сённяшні эпізод. Дарэчы, ёсць яшчэ 2 дамовы па эпізодах, які будуць далей, таму я думаю, што будзем без перапынку далей працаваць, і ўжо ў кастрычніку мы будзем слухаць новыя эпізоды падкасту. Ну, і я яшчэ прыгляджуся да тых тэм, якія былі на кангрэсе. Там тэмы ёсць па шчырасці цікавыя, і, магчыма, з іх атрымаецца некая размова. Ну і на гэтым будзем развітвацца. Нагадаю, што падтрымаць праект можна і напісаўшы каментар, паставіўшы падабайку, падзяліўшыся эпізодам з сябрамі, знаёмымі, роднымі. Гэта першы момант. Другі момант – гэта падтрымаць можна праз пляцоўкі Buy Me Coffee, Patreon, Ko-fi, там PayPal таксама ёсць, картка Альфа-банка ёсць, як што. І трэці момант – гэта тое, што можна падтрымаць праект, набыўшы складанку «Дзень жыцця спадчыны». Дарэчы, там адна з ілюстрацый – гэта таксама Чувевіцкі лес. Чувевіцкі лес, дзе сядзіць птушка, вялікі арлец і вілута. Карацей, зайдзіце на сайт, паглядзіце, як вам спадабаецца, націскайце «Набыць». На гэтым будзем развітвацца, і дзякуй, што даслухалі гэты выпуск да канца. Шануйце спадчыну, распавядайце пра яе іншым, ну і, канешне, вандруем!